Здоровки всем прихильникам вящего садка! А мы с Юзиком гуляемся в каску. Я нібито принцесса у замку и чекаю, коли мяне выратує принц. Ці який-небудь рыцар. А я принц чи рыцар? Нілка, а мне треба всех чмоков перемахши. Чи хопить одного? Вось гэтага. Ну вось, я самый дужий во всем свете. Ты ведаешь, Юзик, так не цікаво. Ты мусишь усіх перемахчи, навод вось гэтага динозавра. Только тады я буду вольной. Мы так не домовлялися. Одна справа цмоки, а динозавры, не ведаешь, наколькі мацнейшие. Напевно, мацнейшие. Я уже другий день с этим питанием разобраться не могу. Динозавр альбо цмок, кто перемагає? Чаровництво альбо моц, щабрычка спытаю. Чаровництво альбо моц, щабрычка спытаю. Занурився щабрычок, аж поменьшав ростом. Я б сказав, мацнейший цмок, ты спытай дорослых. Я б сказав, мацнейший цмок, ты спытай дорослых. Тату з мамой я спытав, хто перемагає? Тата Тірекса обрав, мама ж не гуляє. Тата Тірекса обрав, мама ж не гуляє. Да и бог пойду в садок, лепший в Беларуси. Динозавр альбо цмок, там и разберуся. Динозавр альбо цмок, там и разберуся. Усім привітання, пробачте за спазнення. Здорово. Ого! А во что это вы тут гуляете без меня? Да к ваш разважаю, кто дужейший, цмоки чи динозавры? Я думаю, что цмоки, бо их более. А я, как мой тата, лечу, что один чирекс даст рады усім цмокам. Привітанне, мои маленькие сябры! Что у вас тут такое? Спрэчка ці навуковая дискуссия? Пакуль не зразумела, але ёсць пытанне. Так, пытанне я люблю. Слухаю. Пан директор, пан директор! Так. Як вы лічыце, хто пераможа ў двубоі? Цмок ці динозавр? Ух, якое добрае пытанне, але сябры, мушу вас расчараваць. Такая бойка ніколі не адбудзецца. Як так не отбудется? Откуль вы ведаете? Бо динозавры існавали миллионы годов тому, еще у мезозойскую эру. Яны жили на Земле задолго до з'явлення людей. А потом яны вымерли. Динозавры, вядома. Як так вымерли? А что здарылася? Нілочка, есть такая гипотеза, это такая навуковая идея, что причиной стался моцный удар астероида ці кометы аж 66 миллионов годов тому. После того удару температура поветра понизилась аж на 26 градусов. Уявляете себе? У один момент лето перетворилось в зиму. Бедные динозавры! Без футра! Эх, шкада! Але откуль про все это вядома, коли это было так давно? Слушное питание, Казик. Отказываю. Дякуючи навукоўцам. Археологи на початку 19-го стагодзя знайшли первые окаменелости динозавров. Гэтые знаходки оказались такие ошеломляльные, что в ученые кинулись доследовать порештки и шмат про что доведались. Пан директор, расскажите! Расскажите! Ну, добро. Яны доведались, что усе динозавры вылупливаются з яек. Ну, а вот самые великие!
вялікія з вялікіх, драбнейшыя з меншых. Спінозаўры і велацэраптары, брахіязаўры і брантазаўры. Сярод іх былі вегетарыянцы і драпежнікі. Існавалі дыназаўры з рагамі альбо грэбнямі. Хтосьці меў дзве нагі, а хтосьці і чатыры. Былі яны з крыламі, моцнымі панцырамі і шыпамі. Нават існаваў дыназавр, у якога было аж 500 зубоў. Под кожным наяўным зубам было па 9 запасных. Во, пашанцавала. Так. Дыназавр не такі ўжо і падобны да цмокаў. Ну, хіба, ну, крыху. Але цмокі прыгажэйшыя і разумнейшыя, а некаторыя з іх умеюць размаўляць. Во, і жывуць у моры, і ў замках, лётаюць, дзе захочуць, і збіраюць скарбы. А потым хаваюцца ў пячорах ці калодзежах. Пан дырэктар, а дыназаўры могуць пускаць агонь з пашчы? Агонь? Пра агонь нічога не вядома. Чулі, хлопчыкі, пра агонь з пашчы невядома, значыць... Цмокі перамагаюць дыназаўраў. Магчыма, Нілачка, але дыназаўры і цмокі не могуць спаборнічаць паміж сабой і нават сустрэцца. Справа ў тым, што цмокі гэта містычныя істоты з чароўнага свету казак і паданняў. Але ж яны такія падобныя. Яны таксама нараджаюцца з яйка. Адзінае моцнае адрозненне гэта агонь. Вось гэта вы добра заўважылі, мае юныя даследчыкі. Добра, цмокі, але ж як шкада, што дыназаўры вымерлі і не пакінулі нашчадкаў. А вось тут ёсць добрыя навіны. Пакінулі. І дзе іх можна ўбачыць? Спадзяюся, не ў музеі. Хто гэта? І як яны выглядаюць? А вы іх добра ведаеце. Гэта чарапахі, кракадзілы і звычайныя курачкі. Курачкі? Вось так. Як жа мы самі не здагадаліся? Пан дырэктар, а з курынага яйка можа вылупіцца дыназаўры? Не, дзеткі. Курачкі нараджаюць куранятак. Вось такіх маленькіх пухнатікаў. Ой. Пабег. Вось так. Пан дырэктар, а што наконт акамянеласці ў дыназаўраў? Як навукоўцы разумеюць, дзе іх шукаць? Ну, найперш трэба сказаць, што такія навукоўцы называюцца палеантолагі. Яны знаходзяць шмат падказак, дзе якія акамянеласці можна знайсці. Аднак і ўдачы ніхто не адмяняў. Можна знайсці нешта цікавае ў самым звычайным месцы. А пан дырэктар, а ў Беларусі знаходзілі такія акамянеласці? Не, пакуль што. А вашы добра. Мілка, Казнік, у мяне ідэя. Пан дырэктар, да. У нас тут узнікла неадкладная справа. Добра, толькі давайте спачатку развітаемся з гледачамі. Да пабачэння, хлопчыкі і дзяўчаткі. Чакаем вашыя падабайкі і каментары пад гэтым відэа, а таксама малюнкі дыназаўраў на гэты адрас. Хутка ўбачымся ў нашым вясёлым садку. Всё, хлопчыкі, пабеглі, пакуль нас ніхто не апярэдзіў. Добра. Чакайце на ім, мне таксама цікава. Куды?